Мы, белорусы, умеем выживать, навучились. А тому і Беларусь беларуская, і Беларусь замежная абавязкова ператрываюць і гэтыя змрочныя часіны. Як той казаў, перажылі лета гарачае, перажывем і гаўно сабачае. Мы, беларусы, жылі, жывем і будзем жыць надалей. Вось толькі пытанне разам ці паасобку. Вось толькі пытанне, што азначае сёння і што будзе азначаць заўтра, уласна, быць беларусамі. Гэты выпуск адзін з вынікаў майго паўгадовага маўчання. Ведаеце, гэта як арэлі, якія не папросту цябе гойдаюць туды-сюды, але і літаральна разрываюць цябе на часткі ад выбару, што ж сёння рабіць. Ну і таксама, чаго сёння не рабіць. Вось зусім не хочацца нагнятаць, пабольшваць той негатыў, якога і без мяне вакол сёння болей за галаву. І пры гэтым зусім не хочацца выпраменьваць нейкі там неадэкватны аптымізм, калі у самога, здавалася б, надзеі ўжо ніякая не засталося. Неяк распавядаць тым, хто знаходзіцца сёння ў Беларусі, пра тое, як дрэнна, як цяжка сёння ў Беларусі, і пры гэтым самому сядзець у ваўтульнай, спакойнай, бяспечнай Еўропе, ну гэта такое сабе. І пры гэтым, калі ў цябе ёсць магчымасць, у адрозненне ад тых, хто сёння ў Беларусі, адкрыта выказвацца, даносіць праўду, то неяк подла гэтай магчымасцю не карыстацца. Ну што ж, я паспрабую і буду ўдзячны вам за падтрыманне. Каментар, падпіска, падабайка, дагледзець гэта відэа да канца, падзяліцца ім з іншымі. Вядома ж, калі гэта для вас бяспечна. Дзякуй. Беларускі дуалізм, які даўно перайшоў у разрад мемаў. Два гербы, два сцягі, прынамсі, два гімны, два прэзідэнты, абраны і самапрызначаны, палата прадстаўнікоў і каардынацыйная рада, Менск і Мінск, два саюзы пісьменнікаў, дзве дзяржаўныя мовы, Губазік і полк Каліноўскага, ну і гэтак далей. Дык можа і беларусяў у нас дзве, а калі дзве, то дзе якая? Ну што ж, як бы хто і чаго не хацеў, але фактам сёння з'яўляецца тое, што існуе Беларусь беларуская і Беларусь замежная. І агульнага ў гэтых беларусяў, на жаль, робіцца ўсё менш і менш. Кожная з гэтых беларусяў, вядома ж, жыве і будзе жыць вечна, але неяк усё больш паасобку. Пры гэтым у Беларусі беларусаў усё менш, а ў замежжы усё больш. І нейкіх зменаў у гэтым працэсе на сёння не прадбачыцца. З Беларусі беларускай у сцяж працягваюць з'язджаць тысячы і тысячы беларусаў. Найперш пасіянарных, амбітных, адукаваных, але таксама і самых звычайных, якія папросту хочуць іншага жыцця і не могуць яго атрымаць на радзіме. З'язджаюць усе. Актывісты, творцы, бізнесоўцы, навукоўцы, лекары, настаўнікі, будаўнікі, сілавікі, спартоўцы, айцішнікі, працаўнікі, студэнты, пенсіянеры, дзеці, усе. Паводле самых сціплых падлікаў, гэта пад 500 000 чалавек, толькі за апошнія некалькі гадоў. А некаторыя называюць і 1 000 000 і больш. Праўда, дзеля справядлівасці. Большасць эмігрантаў да ніякага беларускага жыцця ў замежжы, да вось гэтай Беларусі замежжа не далучаюцца. Папросту будуюць сваё жыццё, вучаць новыя замежныя мовы, гадуюць сваіх дзетак, ужо як не беларусаў, папросту жывуць. Усё як і на радзіме, дарэчы, дзе большасць таксама папросту жыве. І абвінавачваць у памкненні папросту жыць, што тых, што гэтых, прынамсі, глупа. Гэта абсалютна натуральна хацець папросту нармальна жыць.
А таму спадзявацца, што вось калі ў Беларусі рэжым зменіцца, то ўсе, хто з'ехаў, ламануцца назад, гэта прынамсі наіўна, не вернуцца. Ламаць наноў збудаванае жыццё, будаваць якое, дарэчы, ніхто не дапамагаў, дзеля чаго? Дзеля каго? Каб што? Каб зноўку будаваць яго з нуля на радзіме, даведзены да таго часу да ручкі? А жыць тады, калі? Без ілюзіяў. Вернуцца адзінкі, прымеце гэта як факт. Пры гэтым святое месца, як той казаў, пустое не бывае. Беларусь беларуская ўсё больш прыпадабняецца да засранай расейскай правінцыі. І я не толькі пра разбітыя дарогі і дурняў ува ўладзе. Перапісванне беларускай гісторыі пад расійскія наратывы, выкідванне ў сметніцу беларускіх нацыянальных герояў і ўсхваленне замест іх расійскіх акупантаў, з якімі нашы героі якраз-такі ваявалі. Выкідванне беларускай мовы адусюль, дзе яна нейкім цудам яшчэ захоўвалася. Вось гэтае пастаяннае «мы з брацкай Расіі», «мы адзін народ», «отечественныя расійскія пісацелі» і іншая падобная ватная хуйня, гэтага ў Беларусі усё больш і больш. Лічы норма. Стандартная, ёбаная акупацыя. Показывай. Если кто пойдет против России и Белоруссии, им пиздец, кресты, я вас закопаю. Правильно. Кто с мечом к нам придет? Отвечает. Говорю, Александр Валерьевич, На том стояла и будет стоять. Русская земля. а сколько раз пытались брать? Показывай. Показывай. Я им как потом все. А ну-ка, эти американцы, fuck you, суки. Я вас, блядь, американцы. Нет, подожди. Сейчас. Ну добра, але вернемся да вось гэтага ўсё большага адасаблення Беларусі беларускай і Беларусі замежнай. Хочаце прыклад? Ну вось памятаеце, напрыканцы лютага сёлета ў Беларусі прайшоў гэтак званы адзіны дзень галасавання. Здавалася б, выбары маюць права ўдзельнічаць у іх практычна ўсе паўнагадовыя грамадзяне краіны. Усе ды не ўсе. Нагадваю, адзіная магчымасць прагаласаваць для беларусаў, якія знаходзяцца за мяжою, была прыехаць у Менск на адмысловы участак. Прагаласаваць за мяжою пры амбасадзе, як тое было раней, больш немагчыма. Лукашысты забаранілі. І што? Шмат прыехалі. Пры гэтым права выбару, па сутнасці, былі пазбаўлены не толькі тыя беларусы, хто не можа вярнуцца на радзіму з-за палітычнага пераследу, але і ўсе астатнія грамадзяне Беларусі, якія знаходзяцца за мяжою з іншых прычынаў. Ну бо якая матывацыя, скажам, у беларуса, які жыве ў Аргентыне ці Японіі, выдаткоўваць сотні ці нават тысячы даляраў, а таксама свой час і сілы, каб прыляцець у Менск і прагаласаваць хер ведае за каго. Нават калі гэты замежны беларус свята верыць, што на выбарах на радзіме пераможцу рэальна абіраюць, а не прызначаюць загадзя. Дороговатый и бессенсовный аттракцион. Правда? Выборы в любом случае это праздник для народа, и в том числе здесь будут на территории избирательного участка, вблизи, да, организованы и мероприятия. В буфете организованы продукты питания, поэтому люди могут и отметить данный праздник. В участковую избирательную комиссию участка для голосования 248, расположенного в городе Минске, который был определен для голосования граждан Республики Беларусь, постоянно проживающих за границей и состоящих на консульском учете, обратилось 6 человек. Зрэшты, з іншага боку беларускай мяжы свой таксама не самы натхняльны прыклад. Выбары ў каардынацыйную раду. Як бы хто да іх не ставіўся, усе сыходзяцца ў адным. Галасаваць знутры Беларусі можа быць небяспечна. Арганізатары абяцаюць, што ўсё будзе окей, але спраўджваць на ўласнай скуры з рызыкай турэмнага зняволення, ну наўрад ці знойдзецца шмат ахвотнікаў.
То бок гэтак званыя выбары ў Беларусі для беларусаў унутры Беларусі, а ў каардынацыйную раду для беларусаў у замежжы. У абодвух выпадках нічога агульнанацыянальнага. І гэткіх прыкладаў насамрэч багата. Пашпарт грамадзяніна Беларусі зрабіць па-за межамі Беларусі немагчыма. Гэтаксама і пашпарт новай Беларусі, калі ён все-таки з'явіцца, скіраваны найперш на беларусаў замежжа. Сістэма адукацыі у Беларусі абрастае ментамі, РПЦшнымі ФСБшнікамі, рускамірскімі казакамі, паказальнымі арыштамі і мілітарызацыяй, а таксама ўсё больш жорсткім размеркаваннем, скіраваным на тое, каб максімальна закрыць маладое пакаленне. І ад заходніх уплываў, і ад уцёкаў на той сама захад. Сістэме патрэбныя рабы і вертухаі, мяса і кармавая база. Пры гэтым беларуская эміграцыя адкрывае уласныя гурткі, школы і нават універсітэты, трапіць у якія з Беларусі ў прынцыпе можна, але куды складаней, з меркаванняў бяспекі. Курсы, семінары найперш для эміграцыі. Альбо вось яшчэ прыклад. Пры працаўладкаванні ў медыях альбо арганізацыях, якія былі знішчаныя на радзіме і аднавілі сваю дзейнасць за мяжою, адным з абавязковых варункаў, нават калі праца дыстанцыйная, часцяком з'яўляецца знаходжанне працаўніка за мяжою. Тым часам лукашысты склалі спіс несяброўскіх краінаў, куды літаральна забараняюць выязджаць беларусам з Беларусі. Ну а хто все-таки ездзіць, цудоўна ведае пра правяранне тэлефонаў, допыты на мяжы і іншыя лукашысцкія атракцыёны. Праўда? Ну і гэтак далей. Зрэшты, што я ўсё пра сумнае? Хочаце жарт на гэтую тэму? Беларускі інтэрнэт таксама падзяліўся. Той, што ў Беларусі – байнет. Той, што за мяжою – гудбай-нет. Якія часы, гэткія і жарты. Гудбай-нет – гэта заблякаваныя ў Беларусі і выкінутыя з даменнай зоны BY рэсурсы. Спрэс, прызнаныя лукашыстамі, экстрэмісцкімі і тэрарыстычнымі. І за наведванне якіх у Беларусі кідаюць у турму. А таму і, скажам, інтэрв'ю ў гэтым гудбай-неце даюць толькі тыя, хто з'ехаў. Таксама, як і ставіць падабайкі, дзяліцца публікацыямі, пісаць каментары, данаціць з Беларусі беларускай у гудбай-неце, лепш гэтага нічога не рабіць. Вы ўжо даруйце мне, што я нагнятаю. Безумоўна, седзячы за мяжою, я не магу на 100% адчуваць, як яно быць сёння ў Беларусі. Вядома ж, я знаходжуся ў пэўнай медыйнай бурбалцы. І хтосьці з Беларусі можа мне запярэчыць. Не, усё не гэтак дрэнна, туды-сюды жыць можна. Згодны? Можна. Наагул амаль паўсюль жыць можна. Таму хай гэтае маё міжвольнае нагнятанне, якога насамрэч я усяляк намагаюся пазбягаць, станецца вам тлумачэннем. Чаму вялікая колькасць тых беларусаў, хто з'ехаў за мяжу з палітычных прычынаў, адыходзіць ад хоць нейкай актыўнасці і намагаецца збудаваць новае жыццё, ужо без усялякай Беларусі. Адкуль што не навіна, то нагода з'ехаць і забыць тую Беларусь, як страшны сон. Ну немагчыма штодня калупаць самому сабе сэрца ножом, ды яшчэ і без хоць нейкага прасвету на даляглядзе. І менавіта таму, дарэчы, я яшчэ раз заклікаю вас устрымлівацца ад узаемных абвінавачванняў і прэтэнзіяў. Маўляў, вы з'ехалі і нічога не робіце, здрайцы. А вы засталіся, луку корміце, пасобнікі рэжыму. Усе гэтыя абвінавачванні, калі ў каго і трапляюць, то найперш у тых, хто застаецца неабыякавы і хоча зменаў да лепшага для нашай агульнай Беларусі. Дарэчы, вось яно. Самае галоўнае пытанне, праўда? Ці ёсць яшчэ ў нас і тых, хто ўнутры краіны, і тых, хто за мяжою, нашая агульная Беларусь? Што нас сёння задзіночвае і што можа задзіночыць? Ці могуць Беларусь беларуская і Беларусь замежная быць разам? Напішыце ў каментарах, што думаеце на гэты конт. Ну і па скрыптум. У мяне мала на якія беларускія пытанні ёсць адказы. Спадзяюся, разам з вамі мы здолеем знайсці іх, сфармуляваць і патлумачыць іншым. Што наогул нас усіх задзіночвае? Ну, напэўна, тое, што мы усе беларусы, праўда? Дык а што такое быць беларусам?
І вось на гэтае пытанне кожны з нас мусіць знайсці уласны адказ. Мусяць знайсці і беларусы у Беларусі, з якіх лукашысты намагаюцца вылепіць рускіх са знакам качества, і мусяць знайсці і беларусы замежжа, для якіх сёння фізычна няма вось гэтых вось родных ніў, знаёмых вулачак і сяброў на іх. Асабіста я адказ бачу у нашай культуры, у нашай мове, у нашых традыцыях, у нашых нацыянальных каштоўнасцях. Ёсць цудоўны выраз: мая нацыянальнасць – гэта нацыянальнасць маіх дзяцей. Менавіта беларушчына і ёсць тым суперклеем, які стагоддзямі лучыў нашу раздзіраную на шматкі Беларусь, і які і сёння дае нам надзею заставацца разам, заставацца беларусамі. Мы так доўга шукалі герояў дзесьці навокал. Зразумелі нарэшце, героі тут, у сінявокай. Мы як сонца праменні хочам прабіцца за шэрай хмары. Наперад імкнемся разам да нашай агульнай мары. Толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад. Мы разам усе, дзяўчына са сцэны і хлопец з завода. Нас аб'ядноўвае слова адно, гэта слова свабода. Нам не патрэбны героі, тут кожны герой. Каб трапіць да нас, трэба сказаць: я беларус, гэта пароль. Мы самі сабе каралі і самі сабе лялькаводы. Намі кіруе Прага, гэта Прага свабоды. Мы моцныя разам, і кожны з нас казырны туз. Тут беларус беларусу хто? Так, беларус. Гэй, беларус, прачынайся, без цябе нам ніяк. У цемры мы бачым святло свабоды, гэта наш маяк. І якім бы складаным не быў шлях на жаданы бераг, ні кроку назад, ні кроку на месца, і толькі наперад. Толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад. Хутка сонца засяе ярка у нашых акенцах. Свабода ў нашых думках, свабода ў нашых сэрцах. Гэй, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад. Паглядзі ў люстэрка, там усё зразумела. Адтуль на цябе глядзіць беларус, самы моцны і смелы. Яму так падабаюцца словы свабода і перамога. Ведай дакладна, ты тут не адзін, нас такіх вельмі многа. Плячо да пляча мы разам ідзем, і ніхто не праходзіць міма. Гэта наша радзіма і наша жыццё, жыццё маліна. Мы любім радзіму, тут штосьці спявае пяшчотная бор. У паветры гуляе пах свабоды, пахне чабор. Над намі навісла цемра, і трэба рассеяць змрок. Нам засталося зрабіць галоўны, фінальны крок. Мы толькі наперад ідзем і нікуды не звернем з гэтай дарогі. Мы будзем ісці да канца, да нашай свабоды, да перамогі. Толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад. Хутка сонца засяе ярка у нашых акенцах. Свабода ў нашых думках, свабода ў нашых сэрцах. Гэй, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад, наперад, толькі наперад, толькі наперад, толькі наперад. Толькі наперад Беларусь будзе вольнай.